Добрый дзень, мы працягваем знаёміць вас у рэжыме онлайн з традыцыйнай беларускай культурай. Нядаўна прайшла радаўніца, дзень, у які прынята памінаць на могілках сваіх родных і блізкіх. Аб тым, адкуль узялася гэта традыцыя і як праводзілі радаўніцу раней, мы і пагаворым. Спачатку давайце паспрабуем разабрацца, навошта беларусы ў пэўныя дні народнага календара паміналі сваіх продкаў. Рабілі яны гэта не з-за адной толькі пашаны да іх. Была канкрэтная прагматычная мэта. Раней існавала ўяўленне аб тым, што ўсё багацце, у тым ліку і ўраджай, ад якога залежала фізічнае існаванне людзей, прыходзіць да нас з таго свету. І нашы продкі, якія насяляюць той свет, яны апякуюць свой род і здольныя ўплываць на матэрыяльнае становішча сваіх жывых родзічаў. Людзі верылі, што ў пэўныя дні мёртвыя наведваюць свет жывых. І вось менавіта ў гэты час і праводзілі памінанне, каб ушанаваць памерлых, каб ушанаваць сваіх продкаў і тым самым, каб забяспечыць сабе добры ўраджай і забяспечыць сабе дабрабыт. Прычым вось гэтыя памінальныя дні, яны звязаныя былі з сонечным календаром, а значыць і з сельскагаспадарчым календаром і прывязаныя да пэўных свят. Адным з такіх памінальных дзён з'яўляецца радаўніца, якая адбываецца на 9-й дзень пасля Вялікадня, у аўторак фамінога тыдня. Неабходна адзначыць, што радаўніца раней была распаўсюджана не па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Найбольш характэрная яна была для праваслаўнага насельніцтва ўсходняй і цэнтральнай часткі нашай краіны. На захадзе ж, у заходнім Палессі, Панёмане, яна мела нязначны распаўсюд, там існавалі іншыя памінальныя дні, велікодныя, найбольш пашыраным з якіх з'яўляўся наўскі чацвер, ці Вялікдзень мёртвых, які адбываўся ў чацвер пасля Вялікадня. У прынцыпе, ён праходзіў падобна радаўніцы, але адбываўся на 9-й, на 4-й дзень, і суадносна меў іншую назву. Пашырэнне ж радаўніцы на ўсю краіну звязана з дзейнасцю праваслаўнай царквы, якая прызнавала радаўніцу як памінальны дзень, але адмаўляла ўсе астатнія велікодныя памінкі. Таксама паўплывала і тое, што радаўніцу у пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя прызналі выходным днём, і людзям проста стала больш зручна памінаць сваіх продкаў на могілках у выходны дзень, чым, напрыклад, у працоўны чацвер. Як я ўжо азначаў, нягледзячы на выразныя язычніцкія карані, праваслаўная царква прызнае радаўніцу як памінальны дзень для таго, маўляў, каб людзі маглі падзяліць радасць у васкрасення Хрыста з мёртвымі. То есть гэта такая своеасаблівы Вялікдзень для мёртвых. Вось. У дахрысціянскія часы, хутчэй за ўсё, радаўніца была звязана з прыходам вясны, адраджэннем прыроды, пачаткам сельскагаспадарчых работ, калі асабліва было важна, каб была ўрадлівая глеба, і, ушаноўваючы продкаў, гэтага і дамагаліся людзі. Як жа праходзіла радаўніца? Да палудня працавалі як у звычайны будні дзень. Праўда, у некаторых мясцовасцях былі пэўныя забароны. Напрыклад, забаранялася нешта садзіць альбо сеяць. Некаторыя людзі ўжо ў першай палове дня пачыналі падрыхтоўку. Нехта з мужчын мог выпраўляцца на могілкі, каб упарадкаваць магілы сваіх родных, абкапаць іх дзёрнам, паправіць крыж. Гаспадыня ў гэты час прыбірала ў хаце, гатавала абед, гатавала ежу на могілкі. Пасля палудня уся праца спынялася, нават пастухі прыганялі свае статкі назад у вёску. У царкве ў гэты дзень праходзілі паніхіда, служылася абедня. Калі людзі не наведвалі царкву, напрыклад, яна была вельмі далёка ад вёскі, яны маліліся перад абразамі і ўсёй сям'ёй, за выключэннем знямоглых старых ці самых малых дзетак, ішлі на могілкі. Там яны абыходзілі магілы сваіх родных, упарадкавалі іх, калі гэта не было зроблена загадзя. Жанчыны, падыходзячы да могілак, пачыналі галашэнні. І таксама па ўсёй Беларусі існаваў звычай хрыстасавацца з памерлымі. Як ён выглядаў? Бралі свянцонае яйка, якое збераглі з Вялікадня, і пачыналі качаць яго па магільным насыпе, прамаўляючы «Христосу воскрес». Гэтымі дзеяннямі быццам бы далучалі памерлага да святкавання Вялікадня. Калі на могілках быў святар, ён праводзіў ліцыі, але незалежна ад святара, у гэты дзень на могілках было вельмі шмат жабракоў, якія за пачастункі таксама паміналі памерлых, спявалі рэлігійныя песні.
Для памінальнай трапезы абіралі магілу альбо найбольш паважанага са старэйшых родзічаў, альбо магілу нядаўна памерлага. Там рассцілалі абрус. У некаторых мясцовасцях абрусы слалі добрым бокам на насып і выкладвалі ўсю прынесеную на радаўніцу ежу. Абавязкова былі фарбаваныя яйкі, некаторыя астаўлялі некалькі яек з вялікадня свянцоных, але і фарбавалі і новыя таксама яйкі. Абавязкова была гарэлка, якую крышку трэба было праліць на насып абавязкова. І былі іншыя памінальныя стравы, такія як канун, гэта разбаўленая з мёдам альбо з цукрам вада, у якую крышылі печыва, альбо куцця, падсаложаная каша. У наш час гэтыя стравы звычайна замяняюць цукеркамі альбо печывам ці баранкамі. Таксама былі і бліны, яны з'яўляюцца таксама памінальнай стравай. І іншыя стравы, такія як, напрыклад, печанае мяса, кіўбасы, тварог, мёд, ну і гэтак далей. На ўсіх памінках, каляндарных памінках менавіта існавалі формулы запрашэння і провадаў дзядоў. Яны ў розных мясцовасцях гучалі па-рознаму. Найбольш простае, напрыклад, магло гучаць так: святыя радзіцелі, хадзіце да нас паесці тое, што Бог паслаў. Радзіцелямі на ўсходзе, дзе якраз і была найбольш пашырана радаўніца, называлі дзядоў, то есть усіх памерлых продкаў, незалежна ад іх узросту, незалежна ад узросту, калі яны пайшлі з жыцця, і полу. Пасля запрашэння пачыналася трапеза, размаўлялі пра дзядоў, размаўлялі пра іх станоўчыя якасці, прыгадвалі нейкія гісторыі з іх жыцця, ну і пасля ўжо развітваліся з імі. Таксама казалі, напрыклад, святыя радзіцелі, паелі, папілі, ляціце на неба. Уся застаўшаяся ежа альбо пакідалася на магіле, альбо яе аддавалі жабракам. Чаму ўвогуле так частавалі жабракоў? Справа ў тым, што лічылася, што яны пасрэднікі паміж гэтым светам і тым. І вось таму тое, што было перададзена жабракам, яно пойдзе на той свет. У людзей было такое ўяўленне. Зразумела, што праваслаўная царква не ўхваляла і не ўхваляе памінальныя трапезы на могілках, ужыванне гарэлкі, пакіданне ежы. Аднак людзі ўсё роўна, аднак традыцыя працягваецца, памінальная традыцыя ўвогуле вельмі кансерватыўная рэч. У прадстаўнікоў старэйшага пакалення да нашых дзён існуе такое перакананне, што калі не выканаць усе памінальныя звычаі, гэта выкліча незадаволенасць нябожчыкаў, якая будзе выказана імі ў сне. Па вяртанні з могілак дарослыя дзеці ішлі па дамах, а моладзь, часам і дарослыя, збіраліся ў карчме альбо ў адной з хат, дзе пад музыку весяліліся, плясалі, выпівалі ледзь не ўсю ноч. Вось якраз мы з вами знаходзімся ля сапраўднай карчмы канца 19 стагоддзя, якая была перавезена ў Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту з вёскі Хвоева Нясвіжскага раёна. Людзі, канешне, разумелі, што з пункту гледжання хрысціянства гэта вялікі грэх так весяліцца ў памінальны дзень, але яны спасылаліся на даўнасць традыцыі, што так рабілі дзяды, і мы будзем так рабіць. Зразумела, што вось такая праява паганскага гульбішча захавалася не паўсюдна, але яшчэ у першай палове 20 стагоддзя яна фіксуецца ў асобных вёсках. І такім чынам там цалкам спраўджвалася народная прымаўка аб тым, што на радаўніцу да абеду пашуць, пасля абеду плачуць, а ўвечары скачуць. Дзякуй за ўвагу.